Прытані сябры гэта Антаніна і зараз я іду здымаць свой 21 выпуск відэаэксперымента, дзе я вучусь размаўляць народнай беларускай мове здымаць гэта ўсё э, мантаваць на YouTube. І идемём сёння на ёлку. Так у нас 26 снежня каляды. Прайшлі каталіцкі і я зараз хачу паздымаць парк елочку, якую там паставілі і э, насаложвацца той святочнай атмасферай, якую зрабілі ў парку. Калі вам цікава за мной назіраць каліласка да сустрэчы ў гэтым возе. Як вы ўжо пачулі, сёння я іду паглядзець парк. Гэта парк Угачавіса. Гэтая звычайная прагулка, штодзённы шпацыр, каб накрочаюць 10 тысяч роккаў. Парк Угачавіса- адносна малады парк. Ён з'явіўся як частка новага жылога раёна ад самага пачатку задумаўся не проста як зялёная зона, а як сучасная прастора для адпачынку, прагулак сямейнага часу. Ідэя гэтага парка адкрытасці і да доступнасць. Тут шмат шырокіх даожак няма адчування, Элітарнасці, Хутчэй гэта парк для штодзённага жыцця. Мяне вельмі прыемнае здзівіла дзіцячая пляцоўка. Тут ёсць элементы, прыстасаваныя і для дзяцей з інваліднасцю. Пакрыцце такое мякае, бяспечнае, усё зроблена, каб дзецям было зручна і комфортна. Пакуль я гуляла па парку, бачыла шмат кармушак для птушак. Здаецца, дробіць, але відаць, што у парк прыходзяць людзі, вешуюць гэтыя кармушки, Ну і птушкам будзе лягчэй перазімаваць гэту зіму. Зараз цэнтральная частка парка гэта навагодняя ёлка. Яна стала галоўным акцентам зімовага га настрою. Вакол яе збіраюцца людзі, хтосьці фатаграфуецца, хтосьці просто праходзіць міма. Жанчын шмат з каляскамі. Нават калі ты не шукаеш свята, яно тут усё роўна адчуваюцца еараами мне бачна гэтуюялліку вельмі далёкая, як яна светціцца, такое адчуванне свята. Асобую ўвагу парку прыцягвае інсталяцыя з 12 сімвалаў года. Гэта сылка да кітайскага календара, дзе кожны год мае свайго жывёльнага сімвала. Гэт сімвалы з'явіліся ў старажытным Ккіае і звязаныя не толькі з часам, але і з рысамі характару, цыклістычнасцю жыцця і уяўленнем пра баланс. Тут можна ўбачыць усіх ад пацука да свінні, увесь круг з 12 жывёл. Сімвал гэтага года- конь. Конь у кітайской традыцыі гэта рух, энергия, свабода, імкнення наперад. Ён пра шлях, пра дарогу, пра ўменне не стаяць на месца. На кадрах я падыхожу до да дракона і гладжу яго. Так я раблю, бо мой муж нарадзіўся ў год дракона. Дракон асаблівы сімвал. Ён не пра страх, а пра сілу, мудрасць і абарону. Потым я падыходжу да сабакі, сабака гэта вернасць, надзейнасць, шчырасць. Я яшчэ тут ёсць певень, і гэта ўжо мой сімвал. годод півня, Пра уважлівасць адкрытасць мяне заявіць пра сябе. Таму за імі крыху забаўляюся, як з асабістым знакам. У гэты дзень быў вельмі моцны вецер, ывое надвор'е, рух паветра, холад, які адчуваецца целам. Гэта сапраўдная зіма На гэтым усё дзякую што паглядзелі гэты выпуск. Калі ён вам спадабаўся пастаўце лайк, напишитеце каменментар недзе вельмі прыемна, а яшчэ гэта дапаможа апрасоўваць беларускую мову на Ютубе Да сустрэчы ў наступным лозе.ка На гэтым я развітваюся з парком, І пакідам вас з кароткай вечарнею устаўкай, усяго хвілінку ёлка каля дома, са сваімі ліхтарыкамі, каб вечар стаў крыху цяплейшым. Это распаковка за обычно Сейчас я... Ох. Блин, давай, обычный магазин. Крама, а обычная. Как будет обычная? Сейчас будет распаковка за обычные крама. Ну что за обычный?